Короче, дратуйте. Вітаначкі, Усім вітаначкі. прывітанне з падкасту «Першы гікаўскі», які толькі казаў, што наладаваў сабе відэаверсію і, мабыць, выходзіць Слухай, з тут ёй. можа яшчэ і гук по пиздзе пойдзе. Да, магчыма, яшчэ і гук по пиздзе пойдзе, таму што, каб вы разумелі, мой мікрафон — гэта iPhone, які я вставіў у кубак і нацягнуў на яго шкарпетку. Ты хуй, что ты з ім сабраўся? Я бачыў такое ж, толькі там была пачка чыпсаў Прынглс і две, добра, губкі, так. Губкі. Лайфхак. Таксама такое. Тэхналогіі ад «Першага гікаўскага». Ну так, мне вельмі падабаецца, что тыпу «Пацаны, менш лайцесь». Я думаю: бляха, вы что, хотите, каб мы вось пра гэтыя навіны распавядалі, якія адбываюцца Ну, апошнія? слухай, перад тым як мы пачнем абмяркоўваць гэтыя навіны, карацей, мой родны гук нарэшце выпусціў Німону у афіцыйны доступ, у агульны доступ афіцыйны. Я Якраз таки не афіцыйны. Янушкевич дзе? Ну, так вось, аб чым гэта нам кажа? Гэта настолькі якасна і добрая праца, я яе паглядзеў з вялікім задавальненнем, бо гэты, ну вось ведаеш, гэта вось той мультфільм, які у цябе можа выклікаць адначасова і панічны смех, і панічную атаку, так, атаку. Таму что там былі моманты, калі я такі: «Як гэта кранальна», і ледзь слёзку не Мне пускаў. больш за ўсё спадабалася, што ці камбэгу, ці на аккаунт майго роднага гуку нехта напісаў пра тое, што тыпу, мне сказалі, што ў мультфільме ёсць геі, таму не буду глядзець з дзецьмі, і хтосьці на гэта адказаў, што тыпу у мультфільме есть геі, А паклікаў ведаеш, хто сябра. гэта адказаў? Я. Бля, не кажы, што бля. У мяне, честно кажучы, была такая здагадка. Вось. Потому что гэта вельмі на Так, цябе падобна. Дарэчы, ніяк не засмуціў я цалкам. Карацей, я ж на гэтых выходных, я толькі у пятніцу неяк пагуляў і нават пастрыміў, калі што. Вось. Да, было. Бачыў, бачыў, ты доказываю. слухаў. Ну так, я ў плане, я бачыў, Ну, вось. што ты нешта стрыміў. 10 секунд Збольшага я бачыў. просто хацеў праверыць, ці працуе гэтая херня з проводам адным, з дротам, з кабелем. Зараз, да, гомзікай. прыйдуць мовазнаўцы, на цябе ўсе выправяць, дзе дроты, Ну, дзе дык вось, кабелі. А увесь астатні час, усе гэтыя выходныя, я вось, ведаеш, прасочваўся гэтай ЛГБТ павесткай. Вось, таму што я паглядзеў Німону, там, дзе галоўны персонаж гей, сюрпрайз, сюрпрайз. Вось у іх, у майго роднага гука нават на постары гэта ёсць і гэта бачна. Па-другое, я паглядзеў цалкам сезон Аркейну, дзе таксама ёсць гэтая самая тая вось павестка. Дарэчы, другі сезон Аркейна вельмі раджу. Калі не глядзелі першы ці не памятаеце, пра што там было, абавязкова пераглядзіце і ідзіце глядзець другі сезон. У мяне, я дзякую сабе тое, што за тое, што я такі прышпільны. Вось, за тое, што я вырашыў глядзець Аркейн у VR. Гэта было, мне падаецца, лепшым рашэннем за апошнія мае гады. Потым я яшчэ вырашыў паглядзець, ну як вырашыў, я чакаў, але я забыў, а потым мне нагадалі, а потом я зноў забыў, і вось перад запісам я пачаў глядзець «Легенды Вокс Махіна», трэці сезон на Анібеле. Не, на жаль, не. Вось я такі: блин, павесткай прапітаны на ўсе 100. Карацей, Німона вельмі якасны, вельмі добры дубляж, сам мультфільм таксама добры. Ну ён такі, ведаеш, нешта паміж я дзіцячы, але ў той жа момант падымаю такія сур'ёзныя тэмы. Я такі: блин, мне так падабаецца. А яшчэ там адзін спадар чамусьці ўвесь час агучвае нейкіх злодзеяў, але вельмі прышпільна. Вось гэта паварот. Вось, але Да, у яго добра. атрымліваецца вельмі Добра. добра, таму хай далей агучвае. Усё яшчэ лічу, што найлепшая роля, якую агучыў вожак, гэта пляма з Та Майлса Моралеса. у Гомзіка другой усе часткі. ролі добры. Ой, і у Гомзіка таксама. Ну да, супраць гэта, яны ж яшчэ там і стал. Ой, так, дарэчы, яшчэ выйшаў беларускі пераклад субтытраў і, карацей, усяго тэксту выйшаў пераклад на беларускую мову ад выдавецтва «Трасянкус» таксама. Ананімнага выдавецтва «Трасянкус», не на каго ў суд падаць. Ну, там же добра, карацей, былі праблемы, але можете па спасылачке перайсці ў іх тэлеграм-канал, бо там уже працуюць 34 чалавекі, і спампаваць пераклад на другога Чакалкера, калі вы раптам чакалі беларускага Чакалкера. Ну да, і яшчэ трэба дадаць, што, на жаль, с Nexus Mods зараз але ёсць на Гугле Драйве. Паваць, да, там есть спасылачка на Google Drive, таму. Слухай, яшчэ ведаеш, што я для сябе адкрыў на гэты раз? Я для сябе адкрыў айцікаст. Айцікаст. Что? Гэта Гэта які? Не, ты хацеў? Не праграмісцкі код. Дарэчы, так, яшчэ і праграм, ой, так. Подкаст. Карацей, так, давайте у парадку чаргі. Айцікаст — гэта падкаст навінны пра у розныя у сусвеце тэхналогіі, і ён літаральна тыпу до 10 хвілін. Гэта якасная падача такая навіны. Ой, гэта Хлопец, ён мужик, блядь. На яго ў твиттер Хлопец. Падпісаны. Ну да, я на яго падпісаны ў твиттары і Так. Да, вельмі прышпільны чувак. Ён, дарэчы, я не ведаю, мабыць, бачу, ён яшчэ тыктокі час ад часу робіць, не так часта, але да, таксама вельмі цікава атрымліваць. Чуваку максімальны рэспект просто. Яшчэ, Ладно. дарэчы, чамусьці вырашыў «Тэхнавуку» пераслухаць один раз на выходных. Памятаеш, зафорсілася эта херня ў твиттары тыдзень таму наконт таго, што не хапае беларускаму Ютубу? Вось, тыпу, Грошай. пісаць хуё маё, да, вы якіх грошай, гледачоў яму не хапае. Ой, блядь, Давайте зараз вось прыйдзе так. Джипсенков і скажа, што ты яго твіт спиздзіў, я гучу. Магчыма, можа, я яго і гэта і ўбачу ў твиттары, калі так, Так, то это было прабачце. яго. Я не спецыйна, вось. І што яшчэ у нашага цудоўнага працаўніка Нюдзелі выйшаў падкаст. Я даведаўся, што Алекс — гэта Александр, нарэшце. Вось. Бля, не атрымліваецца зорнай кампаніі Пайшоў з нахуй усіх з сваімі Алексеяў, да? Алексеямі. Ну дык вось, паважаны Ну, Гомзік, добра. які, дарэчы, Алексей, і паважаны Алекс, які, дарэчы, Александр, яны зрабілі свой падкаст, выйшаў пілотны эпізод. Падкаст называется «Праграмісцкі кут», і, наколькі я разумею, гэта пакуль што тыпу часовая назва, магчыма, будзе нейкі конкурс. Я яго паслухаў, я не зразумеў ніхуя. Я думаю, нахуя вы нешта робіце на гномах? Что такое гномы? Навошта вы абражаеце людзей ніжэй за 170, ой, за 180 сантиметраў? Вось, і я такі, ну, ведаеш, як у тым меме, вельмі цікава, але нічога не зразумела. Вось я прыйшоў з гэтым пытаннем да Гомзіка, я кажу: «А вы можете, ну, тыпу, тлумачыць, аб чым вы кажаце?» А ён прыходзіць, кажа: «Слышь ты, челядь, гэта не для твайго ума зроблена». А я такі: «Добра». Але падкаст вельмі прышпільны, я паслухаў, мне спадабалася. Падаецца, я, ну, тыпу, гэта яшчэ адзін падкаст, які залятае ў мой спіс падкастаў, якія я буду слухаць на працы ў начной змене. Гэта калі вам цікава раптам, гэты ну, спіс гэтых падкастаў: гэта «Вальнадумства», «Медиа жаба», «Цёмны лёс», IT зараз будзе немножечко ось уклініцца ў маё жыццё. А яшчэ ведаеш, пра які падкаст мы размаўлялі, але мы не выпусцілі гэты выпуск? Я памятаю, што нешта такое было, але Expired не Cringe. памятаю подкаста. Expired Cringe. Што? Гэта падкаст Яўгена, які прыходзіў до нас і тлумачыў нам тлумачыў нам за Гаррі Поттера. Бляй, калі ў гэты вы, ну, калі гэты выпуск не выйдзе, то, Яўген, прабач. Карацей, гэта таксама, ну, потым паразмаўляем аб гэтым. Ну, С тобой, дакладна. У нас на адзін на вуліцы. Навіна про Гарри Поттера. Вось, але Expired Cringe гэта таксама, яго пакуль што выйшаў толькі пілот, давно, дарэчы, выйшаў, гук там гаўно гаўна. Але да, мне здаецца, што Спадзяюся, што хлопцы працягнуць пісаць, бо апошні выпуск быў 2 месяцы таму. Ну да, а потым мы ўсе разам адзін да аднаго у госці хадзіць будзем. Ну вось, карацей, айцікаст, Медыяжаба, Вальнадумства, Цёмны лёс, Expired Cringe — гэта вось той топ падкастаў, які я слухаю на дадзены момант. Ой, калі у іх нешта выходзіць. Так, мне падаецца, яшчэ ж ведаеш, што з'явіўся? Калі раптам у вас вельмі стрэсовая праца ці яшчэ нешта, то ёсць пераклад на беларускую мову Stardew Valley. Так, дакладна. Яшчэ існуе, дарэчы, пераклад трэціх герояў, але мне ўсё яшчэ забараняюць. Так, але будзе яшчэ пераклад трэціх герояў. Бля, вось я не разумею героя, мне не. Я таксама цалкам міма. Это так. Ну дык вось, что яшчэ міма? Что яшчэ міма? А яшчэ акцыі Ubisoft. Акцыі Ubisoft раптоўна выраслі на 15%. А ведаеш, из-за чего? Как казалось бы, магчыма, так, у іх вось Assassin's Creed новы на падыходзе, і такія людзі убачылі нешта цікавае по асасіну і такія: «Вау, мы вяртаем свой давер да Ubisoft, трэба больш набываць гэты асасін». Там прадзамовы пайшлі, паляцель. Не, просто на фоне чутак аб тым, што іх, магчыма, набудзе Tencent, гэтыя акцыі выраслі. Прычым самае цікавае тое, што не Tencent, не самі Геймо, яны пакуль што, тыпу, яны, ведаеш, як у тым меме з пісталетамі, яны просто стаяць адзін насупраць другога і не рухаюцца, бо ніхто не хоча рабіць зайвы крок, бо, напрыклад, Тэнсэну, ён валодае толькі там, тыпу, 10% акцый Ubisoft, але Tencent, ён хоча просто выкупіць яшчэ больш акцый, каб маць ну, тыпу, права вета на працу студыі. А Геймо, яны гэтага не хочуць, тыпу, разумееш, ім гэта не трэба. Геймо хочуць далей атрымліваць бабкі і храніць. Так, яны хочуць далей рабіць Фаркраі і асасіны і нікому нічога не даваць за гэта. Мне здаецца, хутка будзе новая якая-небудзь такая тэорыя загавару наконт таго, што там Геймо быў кім-небудзь накшталт Майкрасофта, афіліраваная сям'я, якая згубіла ўсё, што магла толькі. А вы памятаеце велічча гэтага прынца Персіі, пескоў часу? Вакол Ubisoft вельмі шмат чутак і так ходзіць, бо, напрыклад, зусім нядаўна была чутка аб тым, што Ubisoft прыйшлі да Габена і попрасілі, каб прыбралі, каб, ну, тыпу, прыбралі статыстыку з онлайнам гульні Ubisoft, так. Стима. Прычым что сакрэт, але Steam ніяк не можа на гэта паўплываць, бо Steam DB, ён ніяк не належыць самому Стиму. Да, дакладна. Именно таму Steam калісьці не смог прыкрыць проект Steam Spy, які паказваў дакладныя лічбы продажы гульнёй, і, тыпу, ён да сіх паказвае, і вельмі шмат медыа ссылаецца на гэтай. Ну вось, а той же самы SteamDB, яны просто бяруць плюс-мінус там, тыпу, з даты Стима, калі я не памыляюсь, ці дзесьці адтуль. Вось, хутчэй за ўсё, мне падаецца, што Tencent набудзе вельмі вялікую частку Ubisoft і скажа: «Ну все, цяпер ваш асасін гэта мабільная гача, вітаю вас». Цяпер мы гэта спаборнічаем з светом Міхуё. Вось толькі у як. Дарэчы, вось вам яшчэ і Battleground, блядь. Дакладна, слухай, усё, што казалі, ўсё збылося. Ну а чаму не? Чаму не? Ну слухай, ты ж ведаеш гэту Я не ведаю, не... Вось маё Ubisoft, у іх жа на дадзены момант што не праекту, нейкі праёб. Ты ж памятаеш пра іх гэтую гульню? А, ну добра, не так пытанне: ты ведаеш пра гэтую іх гульню з NFT, якая недавно выйшла? Ой, да, я ведаю, але нават назва не. Назвы. Так, якая недавно выйшла, якую нейкі чувак зламаў і падняў дохерища бабла на гэтым. Вось, ну, тыпу, а як вы гэта робіце? І ніякай Что тут сказать? Ubisoft у гэты момант такія: «Stonks». Вось і 15% акцый. Да. Ой, я гляджу на Ubisoft просто, ведаеш, як на гарачую сметніцу, такая, якую, вось ведаеш, ужо падпалілі, яна прагарэла, і там уже такі чорны Яны закрываюць студыі адну за адной. Ну, я не ведаю, гэта студыя, яна просто мёртвым грузам вісіць на эканоміке Францыі, блядь. Слухай, ну бля. Вот таму Макроны самы час секчы голову. Ідуць. Я вось глядзі, колькі мы маем студый, якія калісьці былі вельмі неверагодна папулярнымі, а потым скаціліся ў гаўно праз тое, што яны не смогли адаптавацца чагосьці. Я, слухай, мы можем просто вось пачаць, я не ведаю, там з часоў, блядь, Пакмана, гульні, якія, ну, тыпу, студыі, якія не дапетрылі, што, тыпу, трэба рабіць домашнія кансольныя праекты, якія можна прайсці, якія не арыентаваны на тое, каб выцягваць чацвяртакі з людзей. Вось, а там не нешта больш сюжэтна арыентаванае ці геймплейна арыентаванае, яны таксама нахер закрылись. Потым студыі, якія праебалі тое, што трэба пераходзіць з 2D ў 3D. Вось мне здаецца, Ubisoft зараз просто, ну, максімальна у сваёй сутнасці не адупляе таго, што ад яго патрабуецца для таго, каб там выратаваць свае гульні. Магчыма, нешта такое з'явіцца, таму што ў іх жа былі там промені святла ў выглядзе апошняга Персі, студыю распрацоўшчыка, якую яны закрылі. Ну, тыпу, так, але, тыпу, ўсё яшчэ нельга выключаць варыянт, што яны распрацуюць нешта такое. Бля, дзядзька, праблема ў тым, Дакладна не клон Animal. Праблема ў тым, што хутчэй за ўсё гэтая вся студыя трымаецца толькі на фанатах Фаркрая і Асасіна, і ўсё. Assassin's Creed. Бо, ну, іншых прычын я не бачу ніякіх, улічваючы, што кожная гульня — гэта плюс-мінус аднолькавы геймплей. Ты такі: «Ну, а чаго-небудзь новага можна, не?» Ну, добра. Ну, тыпу, я не кажу, что вось аднолькавы геймплей — гэта дрэнна, але, ну, давайте, ну, тыпу, там, не ведаю, гісторыю цікавую, атмасферу яшчэ да гэтага. Вось як, напрыклад, той же самы апошні Сталкер, у яго геймплея няма нічога незвычайнага, але атмасфера і гісторыя, яны такія, ну, прям вау. Нават не сказаць, што гэта нейкі мазгавы шутан насамрэч, але да, ну, тыпу, яго ж заўжды любілі толькі за атмасферу, як мне здаецца. Мала хто, я памятаю, што яго любілі за квесты і яго любілі за атмасферу. Бля, слухай, якія, бляха, GSC малайцы атрымліваецца, што яны захавалі з першай часткі атмасферу, і вось усё гэта, яны не пачалі ўпарвацца ў тое, што яны пачалі, ведаеш, як іншыя студыі там, напрыклад, ханціць распрацоўшчыкаў, якія рабілі там шутаны раней, што яны не паклікалі да сябе якога-небудзь выканаўчага галоўнага прадусара, які рабіў Call of Duty. Як, дарэчы, зараз было з Ubisoftом, калі нехта, я не памятаю, нехта з кіраўніцтва Ubisoft сказаў аб тым, што, ну, вось у нас Assassin's Creed робяць людзі без вопыту, і все такія: «А, але ж не, ну на». Не, ну і калі б яны сказалі, што у нас рэмайстер Асасінаў робяць людзі, ну, тыпу, праблема ж там, бы не было гэтымі людзьмі нехта стаіць з вопытам, ён жа кіруе гэтым, і хутчэй за ўсё вы атрымаеце, ну, Assassin's Creed, як нечакана. Ці Assassin's Creed ператварыўся ў проект, якога могуць рабіць у людзі без вопыту стварэння Assassin's Creed. Дастаткова просто ў першую гульню пагуляць. А, я зразумеў, ну. Ведаеш, не пагуляць, на Ютубе паглядзець. Улічваючы, что там градабудаўніцтва дадалі, я такі: «Нешта новенькае». Вельмі прышпільна, што калі вы паглядзіце, кароч, вось любы геймплейны трэйлер 15-20 хвіліны, якія выходзяць перад выпускам гулень Ubisoft, там таго ж Assassin's Creed ці Far Cry, вам за гэтыя 20 хвілін паказваюць усе геймплейныя механікі, які вы будете бачыць усю гульню. Вось таму мне неяк не вельмі і хочацца яе, ну, там, не ведаю, набываць ці нават у геймпасе яе спампоўваць. Таму, ну што, Ubisoft жадаем, ну, тыпу, смерти. Не тое, што... Бля, ну яны ж калісьці рабілі добрыя гульні. Трэці Far Cry — цудоўная гульня. Слухай, вось шчыра кажучы, жадаю ім крызіснага кіраўніцтва, адстранення сям'і Геймо і хаця бы спробы выруліць у нармальнае русло геймплейнае і ўсё астатняе, што можа ўратаваць праекты і далей дазволіць нармальны. Ubisoft, ратуй. Ну вось якраз таки Tencent для мяне з'яўляецца, ведаеш, вось по мне, Геймо разам з Тэнсэнтам зараз ажыццяўляюць нейкі рэйдерскі захоп. Ну. Просто таму что чувакі спецыйна робяць усё, каб акцыі падалі. Вось, і ну такое. І тут таксама гэтыя ж чуткі наконт таго, што Tencent хоча там з 10% павялічыць свае акцыі, каб просто мець Ну, больш яна, уплыву. Разумееш, яна хоча фінансаваць выкуп доляў іншымі акцыянерамі, тыпу кабы нейкая каб трэці бок не ўліўся ў гэтую сделку. Вось. Ну, я не ведаю, мне здаецца, что тое, что Але ты уяві сабе. Просто пахавае іх канчаткова. Усе яны застануцца з грошамі, шмат людзей страціць працу, і ў выніку усе гэтыя праекты праз там 3-5 год пачнуць распрадавацца хуй зразумей каму, і будзе як вось з усімі гульнямі, у якіх немагчыма зараз дачакацца працягу. Ну, тыпу як там, напрыклад, Другі у Remedy «Сталкер». з Максам Пейном і Майкрасофтом. Да, як гэта атрымліваецца у Марвел са Спайдерменам, калі там у Марвела былі вельмі кепскія часы, яны прадалі ліцэнзію Спайдермена Sony. Дарэчы. І тут ці нехта выруліць і створыць нармальны Assassin's Creed зноў, калі выкупіць правы, ці тыпу выпусціць некалькі разоў гаўно, а потым гэта пахаваюць, як гэта было з Гоцікай, напрыклад, пасля Я не пяці ведаю, ну, частак. Слухай, вось Tencent, яны ж калі атрымаюць большы ўплыў на усе дзеянні Ubisoft, яны ж разам з гэтым атрымаюць і еўрапейскі рынок. Яны ж тыпу зараз свабодна смогуць выходзіць туды. Ну, таксама ёсць такі варыянт. Ну, короче, тут усё, ведаеш, як з палітыкай, немагчыма Ой, я прадугадаць, што гэтай далей вашу будзе. гульнявую індустрыю не лезу. Гуляй, і ўсё будзе добра, не лезь, там без нас разбяруцца. Карацей, Split Fiction, что гэта такое? Гэта магчымая новая кааператыўная гульня. Это, дарэчы, што я буду чакаць у 2025 годзе. Сур'ёзна? Адна з... Ну, чувак, я калісьці гуляў, як гэтага чувака завуць, які іх распрацаваў, боже мой, я не памятаю, короче. Ты пра Фареса Гэта ці студыя Hazelight. Ты пра Фареса? Что? Да, ён жа, памятаеш, вось мне і я не праходзіў, я праходзіў часткова іх It Takes Two, але я кінуў. Вось, не на ты пэўны момант жыцця прыйшоў. А я праходзіў ягоную гульню, дзе два A Way чувака выбіраюцца з турмы. Да, і Way Out. Вось Way Out — гэта клёва, і мне вельмі падабаецца тое, што ён заўжды робіць праекты, тыпу якія можна, ну, тыпу які трэба абавязкова праходзіць з кімсьці. Новая гульня яго, якая, як вы здагадаліся, называется Split Fiction, яна выходзіць у сакавіку 25. Вось, і прэзентацыя запланавана на гэты The Game Awards, які пройдзе 13 снежня. Я хацеў прайсці It Takes Two, вось, але тыпу адзін, з кім я мог гэта зрабіць, гэта быў ты. Мы пагулялі один раз, паклалі хер. Карацей, я хацеў прапанаваць яе другому Алексею, які Алексей з вольнадумства, але ён тоже такі: «Я не хочу». Ну, не хочаш, не хочаш. Зато Baldur's Gate 3 ён хоча ў кааператыве прайсці. А колькі людзей у Чатыры. кааператыве Baldur's Gate можна? Блямба, можна я з вами впішуся? Я Не. нават Baldur's Gate набуду. Просто мне здаецца, гэта адзінае, калі у мяне атрымаецца прайсці Baldur's Gate, таму што інакш я яго закіну. А, ты з думаеш, мы кімсьці яго гэта прям будзе пройдем? цікава. Ну, можна хаця б пастрыміць. Таксама гэты кабель набуду. Карацей, вось, гульня выйдзе. Ой, ёпт. Прэзентацыя будзе у гэтым адным з рэкламных блокаў The Game Awards, які будзе 13 снежня. Вось там і паглядзім, што гэта і што яно з сябе прадстаўляе. Таксама гэта серыял пра Гары Поттера ад Warner Bros. Гэта такі раз'ёб. А, Да, яны тыпу ўжо вырашылі, што серыял па кнігах Джаан Роулінг будзе уключаць 7 сезонаў. 10. Вось кожны з іх адаптуе адну 10. з... Что тебе? Ну, написано. Тыпу ёсць іншая навіна аб тым, што яны планавалі стварыць 7 сезонаў па кожнай А цяпер з ужо кніг, 10? але яны вырашылі памножыць колькасць сезонаў, магчыма, да 10, каб больш падрабязней, тыпу, раскрыць сюжэтныя. Мне чамусьці да гэтага моманта здавалось, што яны там некую іншую гісторыю будуць не. распавядаць, а цяпер я ў навінах бачыў, што яны просто нанова адаптуюць тое, што А ўжо ты было ў памятаеш, як Гары 2 Потэры. гады таму Джоан Роулінг адмянялі? Так, а цяпер гэта грошыкамі запахла і тыпу усё забылася. Хаця ці што, я хочу падкрэсліць, да, я вось стаю тупо на баку Джоан Роулінг, таму што тое, за што яе адмяняюць, гэта, я не кажу, што гэта глупства, магчыма, гэта магло кагосьці пакрыўдзіць, але рэакцыя настолькі не памерная таму учынку, які яна нібыта зрабіла. Нават окей, гэта кагосьці пакрыўдзіла, але тыпу патрабаваць там бана там усіх Гары Потэраў і гэтак далей, зняцця, скасавання продажу кніг, блакавання яе сацыяльных набываць сетак Hogwarts і Legacy. гэтак далей, і гэтак далей, гэта пиздец. Да, просто накінуліся на як на Трампа, блядь. Ну, яна што яна сказала, што хлопец, які адрэзаў сабе хуй, не стаў ад гэтага дзяўчынай? Бля, чувак. Бля, да. Не развівай, ну, калі тыпу, ласка, гэтай тэмы. І што? Ой, мне, ладно, распавяду, мне недавно потрапіўся у тыктоке просто сярод відэа про тое, что сядзіць транс жанчына на стрыме разам з коткай, і ёй чувак у каментарах пытае, тыпу: «А якога ты, тыпу, гэта кот ці котка?» І она адказвае: «Котка». І ён піша: «А як ты гэта зразумела?» І яна сядзіць, тыпу, ведаеш, тупіць, тупіць, тупіць і такая: «Таму што у яе ёсць яечнікі». Вось. Гучыць праўдзепадобна. Ну так вось. Ну все, бля, нам пизда, блядь. А табе не Отменить звыкаць, нахуй. педафіл. Бля. Яшчэ одна нагода быць падпісаны на наши твиттэры, каб Не ведаць, трэба каго з нас падпісвацца на вінаваціць нашы педафіліі. твиттэры, будь ласка. Ну Да, так там вось. вельмі сорамна. Вось. Здымкі пачнуцца летом 2025 года у Великабрытаніі. Калі ласачка, зараз стаўце падкаст на паузу і паглядзіце, каго абралі у выглядзе актора на месца Северуса Снейпа. Вось вам гэта вельмі Ён спадабаецца. цёмнаскуры, ну, і што? Да, а Пітер Дінклейдж, гэта ці што, які граў, як яго клікалі у «Гульне престолаў», і Гэта ён Брос, быў блядь. там. Так. Это Брос быў? Бляха муха, я поверыў. Ну, тыпу, не, просто Пітер Дінклейдж ці што была, тыпу, значит, фэйкавая навіна про тое, што ён нібыта спрабуецца на каст як Ой, клікалі гэтага Хагрид. чувака. Хагрид, вось. Бля, не хапае на нас Евгена, мы тут забываем імёны гэтых персонажаў Гары Поттера. Вось, і я падумаў, што гэта ну, глядзі, яно ж магчыма, таму што ён у «Мсціўцах» граў гіганта аграменнага. А, ну так. Так, які Тору дапамагаў выкоўваць гэтую сякеру яго была, ці На што? ролю на дадзены момант Хагрыда Брэд Голдсцін, гэта акцёр з гэтага, з «Тэда Ласо». О, ну слухай, гэта насамрэч Ну не вось. кепска. Так, на ролю Северуса Снейпа папа можаш глядзець серыял хоць недзе добра. Бля. Дык вось, папа Эсьеду. Адкуль вы яго можете ведаць? Вы можете яго ведаць з «Чорнага люстэрка». Але Так. брытанец таксама. Ну, тое, што ну бля, ну слухай. Слухай, а як ты думаеш, праз тое, што Роулінг дапускае ў каст толькі брытанцаў, гэта не палічыць, я не ведаю, там, нацызмам, фашызмам? Яе же праз гэта могуць пачаць адмяняць. Думаеш? Ну, Магчыма. чаму не? Магчыма, але, ну слухай, вельмі шмат бугурту было аб тым, што тыпу на каст цемнаскурага, як так, як гэта ж не канон, а. Мне здаецца, бугурт больш за ўсё будзе тады, калі будуць выбіраць галоўныя ролі. Так уже ж ёсць, Гары, уже Герміёна ўсё. І Ну, тыпу. Ёсць, я нешта, а хто? Так. Хто? А, не, нема. Паколькі мы пішемся у гэтых, у палявых умовах, і у мяне няма відэа, і пішусь я праз телефон, калі ласка, закінь мне відарысу ў Телеграм, я пагляджу. Нема, про гэтых няма. Але ж ну, слухай, да каго б не абралі, усе будуць незадаволены, таму што гэта не, як яго, блядь, Чувак, я не буду незадаволены, мне похеры, нават глядзець не буду. Гэта для мяне вось літаральна тое ж самае, што ўладар пярсцёнкаў ад Амазона. Нахера яно мне трэба? Я паспрабаваў паглядзець першую серыю «Уладара пярсцёнкаў», вырубіў праз 15 хвілін і не аб чым не шкадую. Это айці барада калісьці распавядаў, што ты, тыпу, «Уладар пярсцёнкаў» ад Амазона вельмі хорошы ў тым плане, што калі ты паглядзеў ужо першы сезон, другі не здаецца табе такім кепскім. Магчыма, той же шлях нас чакае Ну, з так Гарры Поттером. Слухай, яны ж будуць ўсё равно незадаволены, калі там, не ведаю, Гаррі Поттер не будзе граць дзіцё, падобна на Рэдкліфа, а Герміону нехта на Эму Стоун, ой, Уотсон, Эму Стоун, ну ці Эму Стоун. Ну, можна і Эму Стоун таксама. Да. Было б прышпільна, калі б яны ўзялі каго-небудзь з арыгінальнага каста просто Чаму на ж вы ролю не нылі, блядь, каго-небудзь. калі Там. гэты, як яго, Супермен на ролю Ведзьмара пайшоў, Генры Кавіл? Не, ты что, там такое ныццё было наконт таго, што Генры Кавіл, ён вельмі распампаваны такі, ну, тут чувак, тыпу, пітаецца толькі курынымі грудкамі і гэтак далей, што А, ніхуя сур'ёзна? не падобны да Геральта. Згубіў. А тое, што Геральт з гулень ніхуя не похож на Геральта з кніг, нікога ніколі ніяк не кранала. То, што Геральт з кніг не падобны ўвогуле на чалавека. Ну, Ты ж ведаеш, ну, бля, ну ты ведаеш тое, што яго вельмі часта блыталі ведаю, да. просто з пачварай. Да, тыпу, з якімсьці накшталту топ. Вось такі вось ваш напампаваны Геральт. Да, і ці што ён яшчэ і Ну, так. ніхера і не высокі. Тыпу, Карацей. там ён, ну, ведаеш, вось гэтыя ўсе маленькія хлопчыкі, якія там метр 80, метр 85, вось якім Сука, распампуюсь, не блядь, повезло порву з тебе нахуй. ростам. Вось. За твои скини джинсы, блядь. Карацей, серыял я не ведаю, я не чакаю. Мне вот, я табе скажу больш, мне похер і на арыгінальны серыял, бо мне ён увогуле не цікавы. Ну да, слухай, дакладна можна сказаць, што Гарры Поттер гэта серыял. Сем такі. частак фільму, ніхера себе. Ну да. І, слухай, я не магу сказаць, што мне похеру на Гарры Поттера. Гэта там пэўная частка майго сталення. Гэта ну, тыпу, я з задавальненнем там раз на 3 гады там з дзяўчыны могу пераглядзець, кожны раз розны пераглядзець усе часткі Гарры Поттера. Я гэтага не разумею, мне гэта, тыпу, ну. Але Ворнерам, слухай, велізарны рэспект за тое, што яны плюнулі на ўсё гэта і яны такія: «Джон Ролінг працуе з намі». Ну так. Ну слухай, Ворнер же здымалі арыгінальны Гарры Поттер. Ну можа там застаецца гэтых 5 працэнцікаў на тое, каб ён усё ж таки Магчыма, улічваючы, што зараз, ведаеш, такая, як мне падаецца, ідзе тэндэнцыя на адкат усяго назад, я б назваў гэта так. А мне здаецца, просто тое міленіальскае пакаленне, якое пасталела зараз, Яны у іх же разумеюць, што з'явіліся трэба дзеці. грошы, а не уся гэта талерантнасць. Да, і, тыпу, міленіалаў так-то таксама шмат, і можна і, тыпу, на іх ностальгіі згуляць, яны ж гэта сваім дзецям Не, ці што я будуць не паказваць. цалкам, я не толькі пра серыял, я выключна пра ўсю індустрыю, бо звычайна ж гэтыя, ведаеш, адкаты стрэлачак адчуваюць адразу там, у всякіх гэтых Галівудах. Той же самы, паглядзі, выйшаў «Канкорд», дзе «Канкорд»? «Канкорду» няма. Да. Так, да, і выходзіў выйшаў «Конкорд» калісьці. вось літаральна на днях Marvel Rivals. Да, які там якісьці так, 400 там гэта плюс тысяч гульцоў адначасовых у Стиме толькі. Ну гэта ж раз'ёб. Ну, слухай, я вось зараз уже Дарэч, ты ведаў, што стары дырэктар Блізарда, ён у твиттары высраўся аб тым, што Marvel Rivals, ён цалкам капіруе Overwatch, бо нават паглядзіце, у іх ёсць чорная ўдава, а у нас ёсць ракавая ўдава. І ты такі: «Ты еблан, за 50 год да вашай, блядь, овердрочы з'явілася». Да. Я да гэтых усіх высокіх онлайнаў пасля вось апошняга года стаўлюся вельмі стрымана, потому что там высокія онлайны былі, вось ты зарадзе гэтай гульні набываў сабе плойку. Вось Helldivers, колькі ты ў яе? Ну, дзядзька, это ж не азначае, што гульня дрэнная. Я не кажу, што яна дрэнная, я кажу, што як толькі хайп сыходзіць, у гульні застаецца пэўная частка. Не, пачакай, у лепшым можа і ніхера не застацца, калі дэбільна нешта зрабілі, як ось якраз таки з Хелдайверсам. Памятаеш, была гульня, якая вось у пачатку года выходзіла, якая капіравала Покемон? Ой, блядь, да пра яе толькі юрысты Нінтэнда памятаюць. Ну вось, я про гэта і кажу. Таму тое, что там у Marvel Rivals зараз шмат гульцоў, клёва, што ў іх нешта атрымалася, але ўсё яшчэ стрымана. Ну, слухай, няма ніякага. А чаму а ці ёсць увогуле Helldivers у Стиме? Мне падаецца, павінен быць. Быў жа. Ну, яго нешта я ввогуле на SteamDB, ага, 29 тысяч гульцоў. Ведаеш, колькі ў Counter-Strike там на дадзены момант гульцоў? 913 тысяч. Ну да. А ведаеш, колькі ў Pass of что 576. Ну, у другой, да, там же сёння рэліз. Так, падаецца. Ну, гэта не рэліз, гэта сёння адкрыты ну, тыпу, бета-тэст ці нешта такое, які будзе доўжыцца до 25 -го году, а потым Сёння ці што 8 снежня, а падкаст вы, хутчэй за ўсё, учуеце дзесьці ў 2025 годзе. Ну вось, Delta Force таксама новая. Дарэчы, недавно Steam пабіў рэкорд свой по онлайну, 39 мільёнаў чалавек, і гэта все звязваюць з PoE другой, з Marvel Rivals, і яшчэ одна гульня выйшла нейкая, Delta Force. Бляха, якія конскія сервакі ў Сціма, каб вытрымліваць такі онлайн. Ну, тыпу, просто забяспечваюць. Дядя ГБ грошыкаў не жалее. Ну так. Ну, слухай, Сціму поспехаў насамрэч даволі. Праект, які цалкам змяніў усю індустрыю, які заўжды глядзіць наперад. Які камісію сваю гне. Асабліва ў плане заробку. То так. Тыпу, спадзяюся, у яго ўсё будзе добра. Dragon Age The Veilguard прызнана гульнёй года. Вось. Па версіі гэта, калі што. Да. Не пужайцеся. Да, я б не здзівіўся, калі б на GOTY яна перамагла. Але яе там нават няма. Так, і цікава увогуле, як яны там, тыпу, гэтае Што яны далі гульню свайму якому-небудзь небінарнаму журналісту, які паглядзеў, які дагэтуль ніколі не бачыў гэты экран стварэння персонажа у том же Кіберпанку. Вось ён там убачыў, што персонажу можна зрабіць пісюн ці не пісюн, і можна выбраць ён, яно ці яны, ой, ну, ён, яна ці не бінарная. Так. Pronouns. І пасля гэтага ён такі: «Ну, блядь, гульня году». Я ўпэўнены, што так Чаму б і не? Ўсё і адбывалася, бо адна з ну, тыпу, прычын, яны такія: У гэтым свеце вы можете быць тым, кім захочаце, вы можете на этапе стварэння персонажу зрабіць таго персонажа, якім вы самі сябе адчуваеце». Ты такі: «Вау, вітаначкі, Кіберпанк». Ну, слухай, вітаначкі, звычайнае жыццё, тут таксама ці што можна То пайсці так. працаваць. Вось, а яшчэ, дарэчы, Нават калі не хочаш. На завод ты ідзеш не па жаданню, завод — гэта лёс. Ну, так вось, яшчэ. Прыйшлі людзі з BioWare і сказалі, што наступная частка Dragon Age, калі яна будзе ніяк не связана з The Wild Guard. Пум-пум. Ну, тыпу, так, мы заставім тут зразумела. жирнющий, блядь, кліфхенгер у канцы, але пум-пум. Слухай, наконт кліфхенгера, я пра яго вось літаральна даведаўся толькі што. Я нават не ведаю, што там у сюжэце адбываецца. Я гляджу просто на дызайн гульні і такі: не, просто не вось. маё, дзякую. Карацей, блядь, не ведаю, серыю Dragon Age похоронили. Колькі вось, давай, SteamDB, колькі ў яе онлайн? І, дарэчы, недавно распрацоўшчык з чэшскай студіі, якая распрацоўвае Kingdom Come Deliverance, да. Kingdom Come? Black Hole Studio. Black Hole Studio. Что, не? А, нет, или War Horse. War Horse, War Horse. Да, Black Hole — это была студыя, якая распрацоўвала гэтых першую Ну так мафію, вось. якая Ён закрылася. параўняў яе онлайн з онлайнам першай, так. Kingdom І ведаеш, у каго больш онлайна? Come. І колькі? Так. Ну, зразумела, што У першай частцы, дядька. Таму што, чувак, у Kingdom Come гэта вось як гуляць, ну ты ты ж гуляў у яе, бля. Тыпу, у яе можна зайсці і просто пайсці шукаць сабе нейкіх прыгод на дупу, і як бы ты іх заўжды Так, у знойдзеш. гэтым же, ну, тыпу, і суть РПГ ну, там не адкрыты свет, добра, там не доебаться. Ну во. Ну, Dragon Age, там адкрыты карыдор. Текущий онлайн 14 тысяч. Слухай, ну, як бы. Я думаў, два распрацоўшчык і тэсціроўшчык У сидят. Kingdom Come Чисто. 12 тысяч. Ну, бачыш, перамаглі. Ну, бля, я упэўнены, что Kingdom Come 2 выйдзе і усіх выебе. Бля, Я у не хочу Kingdom зараз, Come заставлять пиковые онлайн максимальный на 10 тысяч человек. Я упэўнены, что калі ён выйдзе, яны Конечно. выебуць. Я не упэўнены, что яны выебуць по онлайну ці нешта накшталт таго, але я на 100% упэўнены, что вось будзе як з першым Kingdom Come. Ён выйдзе, ён будзе забагованы, яны за 1,5 гады яго падцягнуць, вось, выправіць інтэрфейс і гэтак далее, і гэтак далее. І гэта гульня просто на 5 бліжэйшых год, ты можаш у яе гуляць і быць задаволеным максімальна. Индиана Джонс, Индиана Джонс. Карацей, пакуль усе гульню хваляць, кажуць, вельмі добрая гульня. Пакуль. Хутка пабачым, гэта хутка ўжо будзе Ну, да, заўтра. Слухай. Плюс яна ёсць у геймпасе, наўрад ці яе буду пампаваць. Ну і плюс наверх, магчыма, камусьці не хапае Uncharted. Вось слухай, я ніколі не разумеў, тыпу, прышпілу Індыяны Джонса. Я ніколі не разумеў прышпілу Не, Uncharted. я пра фільмы. Я могу с тобой сходиться. А, ну, я не ведаю, для мяне, у мяне есть, да, такая даволі цёплае стаўленне да фільмаў з Індыянам Джонсом, таму што мы іх глядзелі з мамай. Вось, ну, тыпу, калі там when I was a young boy. Што? Ну, ты што, не слухаў My Бля, Chemical дядька, Romance? ты думаешь, я памятаю ангельскія тэксты? Я расійскія не все памятаю. Гэта мем Ай. вялікі. А, не, My Chemical Romance я ўвогуле ніколі не слухаў, бо ён мне не падабаецца. Ну, ладно, не Што так. выёбываешься тады? На тым гэта. Усе, хто піша водгукі зараз, а тыпу яны ж аддалі гульню прэсе, пишут про, ну, тыпу, нармальны сюжэт, что там есть нейкія элементы даследавання. Вось, крыху крытыкуюць аптымізацыю, крыху крытыкуюць графіку, праз тое, что там недзе не дацягвае до 60 фэпасаў. Лічу, дарэчы, гэта гаўнаедствам. Таму што для ўспрымання чалавечым вокам Та трэба ніхуя. 24. Не зможаш ты гуляць у гульню комфортна при 24 фэпасах. Чувак, это тое ж самае, як і з ежай. Калі ежа вышэй за тэмпературу твайго цела, яна будзе здавацца цябе як мінімум цёплай і смачнай. Не, дядька, калі у Калі тебе яна ўжо 24 ніжэй фэпаса, ты тваёй гэта бачыш. тэмпературы, то я не ведаю, Цэлую я не пізду бачу. сабачу. Вось да сіх. Во, бля, я ведаў, што ты так скажаш. Сука, у Baldur's Gate 3 98 тысяч онлайна. Ну да. Короче, калі надумаецца ў балду паганяць, то Магчыма. я з вами. Ну так вось, мне падаецца, там все баллы накідваюць просто за твар Харриса Форда. Магчыма, там Харрис Форд, добра, ён прышпільны. Даволі з боллю глядзіш на тое, як ён пастарэў. Вось, я не ведаю, як у цябе. Ну, тыпу, не праз тое, што он там неяк не так выглядае, а праз тое, што, тыпу, гады ідуць і героі дзяцінства. Харрисон Форд з'яўляецца, ну, тыпу, даволі культавай фігурай, які, на секундачку, зняўся і у гэтым, у Блэйдранеры, ён зняўся і ў «Зорных войнах», і ў «Індыане Джонсе». Самыя культавыя фільмы, мне здаецца, там пакалення 80-х, 90-х. Чакай, а хіба ён не павінны здымацца у новым «Капітане Амерыкі»? Бля, яны так... А, так, ён ёсць у новым «Капітане Амерыкі». Але, бля, ну, так праебацца з «Капітанам Амерыкай», ёкарн. Дзед просто гэта выходзіць, ведаеш, фейма пастрыч. Тыпу, ён з'яўляецца там, ён жа у «Блэйдранера» з'яўляўся, тыпу, на 50-й хвіліне. У другім? Вось. Так. Да. Ой, ён чырвоным Халкам будзе. Да, дарэчы, з задавальненнем не так давно пераглядзеў «Блэйдранера» першага, я думаю, што я не хутка разумею. перагляджу другога. Ты не разумееш? Ну ладно, окей, магчыма, такое. Я просто таксама яго не распрабаваў. Я намагаўся ну, слухай, не, я уже казаў аб тым, што трэба будзе пераглядзець пасля таго, як я паглядзеў «Выдму». Вось, і мне спадабалася, таму што калі я першы раз глядзеў, мне яна не спадабалася, другі раз такі: бля, Вільнёў робіць рэчы. Вось, і Да, «Блэйдранер» вось, трэба амаль будзе такі же спрабаваць, самы. Бо, напрыклад, тое же самае «Прыбыцце», калі я не памыляюся, ад Вільнёва, мне вельмі спадабалася. Вось, бля, «Капітан Амерыка» гэта бля, у іх быў персонаж, які гатовы былі быць «Капітанам Амерыкай», але яны выбралі цемнаскурага сокола. Чаму б не Бакі? Да не ў тым сэнсе, ну, тыпу, ты глядзі, вось ёсць «Капітан Амерыка», а ёсць Бакі, літаральна яго сябр, літаральна з таго ж часу чувак. Ну не, яны зрабілі новым «Капітана Амерыка» чувака, у якога ёсць крылы, і то дзякуючы тэхналогіям Старк, калі не памыляюся. Добра, карацей, больш рэкламы, богу рэкламы. У нас тут навіна такая сумная, дарэчы, вельмі для мяне, бо я вельмі чакаў гэты проект і я спадзяваўся, што гэтага не адбудзецца, але Secret Level, гэта тая анталогія, якую я ўвесь час казаў, што ой, гэта так цудоўна, гэта так цудоўна, і яна атрымала на дадзены момант змешаныя водгукі. Чаму? Таму што, хутчэй за ўсё, гэта выглядае проста як рэклама новых праектаў без назвы студыі ў канцы. Вось неяк так. Нагадай, калі ласка, што Бля, такое я Secret кожны раз я табе кажу пра Secret Level, і кожны раз ты у меня такі: нагадай што, а потым я табе кажу, а ты такі: да. Ну давай. Гэта яшчэ раз. анталогія з 15 Мы анімацыйных зробім гэта яшчэ эпізодаў, раз. які прысвечаны кожнай сваёй гульні. Гэта тыпу Гэта тыпу анталогія з серыял? 15 эпізодаў, кожны з якіх прысвечаны сваёй гульні, тыпу там «Пакман», Armored Core. Я гэта зразумеў, тыпу, на якой Блядь, пляцоўкі гэта? Amazon. Гэта, тыпу, Amazon, окей. Гэта той, які ты казаў, ад распрацоўшчыкаў «Любоў, смерць ды роботы». А, во, дзякуй, вось так трэба і было пачынаць. Потому что Ну вось, карацей. Што яны хацелі, калі замаўлялі эпізоды анімацыйным Да, дзядзька, студыям, якія мне тыпу, нешта падаецца, што яны звязаныя- просто, тыпу, іх лежала там заначка з гэтымі з анімацыямі, ну, Сталіна. тыпу, на рэкламныя ролікі. Яны такія: ну давайте іх там вось зробім анталогію. Але кажуць тое, што ёсць нармальныя, тыпу, некаторыя эпізоды ўсё ж таки атрымалі станоўчыя ацэнкі, але большасць крытыкуюць за рэкламны характар і адсутнасць новых ідэй. Яшчэ я чуў такую думку, што кажуць, тыпу, у кожнага эпізода адна і тая ж фабула сюжэту, тыпу, адна і тая ж завязка, адна і тая ж развязка, тыпу, некалькі Літаральна любая серыя «Доктора Ну, Хауса». Які, ну добра, не. Ой, хацеў сказаць «Клініка», але чуць язык сабе не адрэзаў. Вось, ну, «Доктор Хаус», я б не сказаў, что там таксама. Там, слухай, там же, як і ў «Клініке», ёсць дрэнныя моманты, ёсць благія, неблагія. Да, некаторыя серыі сканчваюцца інакш. Як і ў «Клініцы». Але яны строятся заўжды по аднаму. Да, але глядзі, «Клініка» гэта сітком. А «Доктор Хаус»? Ну не, стой, «Клініка» гэта... Нет, конечно, «Клініка» гэта, тыпу, камедыйны серыял, дзе ёсць, тыпу, свае вось гэта типічныя персонажы і гэтак далей, і гэтак далей. У «Доктары Хаусе» просто у іх заўжды одна, ну, тыпу, уся серыі строится аднолькава у тым плане, што з'яўляецца хворы пацыент, і яны не разумеюць, чым ён хварэе. Пасля гэтага хтосьці з каму Хаус паручае збіраць анамнез, ці залазіць у кватэру, ці беседуе з кім-небудзь з ягоных знаёмых, кароч, даведваецца нешта. Яны ему ставяць неправільны дыагназ, амаль яго забіваюць гэтым, ці яму становіцца яшчэ, адбываецца яшчэ больш кепска. І пасля гэтага яны ставяць нармальны дыагназ, у выніку якога яны ўратоўваюць пацыента ці не ўратоўваюць. І паміж гэтым усім яны паказваюць, тыпу, сквозны сюжэт, які ідзе з серыі ў серыю, які там увогуле пачынаецца, блядь, з другога ці трэцяга сезону. Я так і не здолеў даглядзець «Доктара Хауса», тому что, ну, тыпу, я разумею, что адна і тая ж структура літаральна. Згодзен з спадаром Вожа. Я зразумеў. Ну, ты, тыпу, а не, ну добра, там просто сюжэтныя хады пачалі з чацвёртага ці з пятага сезону «Тэорыі вялікага выбуху». А, ну, увогуле, да. Ну, тыпу, я разумею культавасць, але я не разумею, як у яго вкаціцца, калі ён ужо выйшаў і табе трэба яго глядзець, тыпу, ведаеш, за пар, табе не трэба рабіць перарывы і чакаць новага сезона, напрыклад. То так. Таму, дарэчы, ты же самы «Каліфорнікейшн» і ці «Лост» глядзіцца даволі складана, таму што у «Лосце» саспенс на саспенсам паганяю. Вось, і да, і, тыпу, ты просто, я памятаю, мы яго пераглядалі ў каронавірус, і мне было, я уже ну, на канец першага сезона я настолькі стаміўся ад гэтага ўсяго, что там далей ўжо, тыпу, У мяне такое вось, дарэчы, з «Аркейнам» было. Мне яшчэ Дзміцер раю, дарэчы, ідзіце спампуйце «Сталкера» на беларускай мове. Вось, мне Зміцер раю тое, што, тыпу, калі будешь глядзець «Аркейн», не трэба глядзець усе серыі запар, бо там вельмі шмат чаго адбываецца. Вось, а у «Аркейне» у іх як ці адбываецца нічога, ці адразу па ўсім баках пиздец. Вось. Як у «Наруто». Ну, слухай, «Наруто» гаўно. Так вось. Я згаджуся, але згаджуся з тым, што І карацей, я калі чытаць з 9 серый я учора паглядзеў 8 і сёння паглядзеў апошні. Ну, тыпу, усё як Дзміцер завішчаў, не ўсё запар. У іх атрымалася з цябе скупу. Так, і не один раз выдавіць. Скажу я. Ну, тут я не ведаю, я паглядзеў тады у «Аркейна», мне здаецца, тры серыі першых. Яны ж тады другі сезон таксама, то яны трохсерыйнымі сюжэту іх быў. Таму што у першага сезона было першыя тры серыі, гэта одна арка, другія тры серыі Ну, там, тыпу, там ўсё цела, там адразу падзеі усе, ну, тыпу, у адной серыі некалькі падзей, тыпу, з розных бакоў паказваюць, ну, тыпу, розных персонажаў. Ну. Але я вельмі раю, калі не глядзелі, дзяцей паглядзіць. Ты, я бачу, занёс у шоу-ноты трейлер Borderlands 4. Вось я памятаю, што ты заўжды даволі цёпла Мне нравится. Borderlands. Ты чакаеш новы Borderlands? Мяне, ведаеш што, неяк связана з Borderlands толькі тое, што я даволі нармальна стаўлюся да была гульня ад Telltale по Borderlands, Tales of the Borderlands она называлася. Вось яна Ну, их было две, і другая сюжэту. Ну, то я вось, дарэчы, пра існаванне другой нават не ведаю. Ну, що ты чакаеш ад Шмат зброі, шмат піў-піў і ўсё больш. А что? І сюжэцец. Слухай, каб железяка нешта бегала там побач, нешта крычала смешнае, і ворагі смешнікі былі, і ўсё. Слухай, ну, гучыць як добры проект. Для мяне Borderlands, я добра разумею, што гэта, тыпу, нешта накшталт Дыяблу. Гэта лутер шутер, гэта, ну, тыпу, другі пасля, ну, гэтага, тыпу, Лондон Халгейта. Ты атрымліваеш спінна-мозгавы аргазм ад таго? Я атрымліваю спінна-мозгавы аргазм, калі знаходжу новую пушку, якая можа эфектыўней убіваць усіх. Ну, так тады Вось, ты такі: «Вау, кайф». Я вось, дарэчы, думаю яшчэ набыць сабе пое і пагуляць, паспрабаваць пое, але, бля, ну гэта столькі часу. Я таксама вельмі хачу, чувак, слухае, яшчэ пішуць, што можна яго набыць просто ў сціме і далі працягнуць гуляць на Xbox. Навошта набудь на Xbox? Гэта у два разы танней. А нет, там один и той же кошт. Да. Ну, глядзі, злотыя да еўра. Гэта польскіх злотых. Зараз, пачакай, 101, 26 евро. Я зараз запушчу. Але мне падаецца, не, нельга. У нас было нейкае абмеркаванне ў суполкі нашай элітарнай, прыходзьце до нас на Патрыён і слухайце частку. Вельмі, вельмі нашай суполкай ганаруся я не ведаю, адкуль А, там не, з'явілася слухай, в апошні плюс-мінус час тое ж столькі самае, ну. актыўнасці. У цябе Path of Exile каштуе 27 евро у Стиме, а у гэтым 26 на Xbox. А Path of Exile не ўваходзіць Game Pass? у гэты Не, але, дядька, Да, яна Game будзе Pass. бесплатнай. Ну, тыпу, я б хацеў паспрабаваць яе зараз, зразумець, что гэта. Таму что я калісьці спрабаваў укаціцца ў самы першы Path of Exile, і я ў яго прагуляў дзесьці, ну, тыдні 4, мне здаецца, нормально прагуляў. Ну, у плане, что на той момант тая сюжэтка, якая была там, самы першы акт этой сюжэткі, я прайшоў. Прайшло, мне здаецца, гады 3 пасля таго, і я паспрабаваў пагуляць у Path of Exile. Я зайшоў, і я ўжо ніхера там не зразумеў. Там, тыпу, ўсё змянілася 10 разоў, там накідалі гэтых сюжэтаў, там з'явіліся сюжэтныя данжаны нейкія. Вось, мне было ўжо впадлу з гэтым разбірацца. Это, дарэчы, вельмі падобна на тое, што адбываецца з EVE Online. Я не ведаю, тыпу, ці існуюць зараз новыя гульцы, якія прыходзяць гуляць у EVE Online. Хутчэй за ўсё, Ну, гэта на старыя старых гульцах гульцы. трымаецца. Таму што як толькі нейкі новы Ты думаеш, замес яна на старых Што? гульцах трымаецца? Ну, слухай, ну, я Еву запускаю прыблізна раз на 3 месяцы, просто зайсці, паглядзець, вось, я не ведаю, напісаць у нашу суполку нешта. Вось, таму что трэба з'яўляцца час ад часу, каб цябе Нахуя не табе? кікнулі з карпы. Мне прышпільна у тым плане, что я падпісаны на тэлеграм-канал, вось, у якім чувакі анонсяць рэйды, і мне час ад часу просто прышпільна Але ж ты кудысьці ніяк не слетаць. прагрэсіруеш, які сэнс Вось. ім цябе трымаць? Не, ўжо вельмі давно. Вось, і, короче, мне нават у Еве вельмі складана ўжо разабрацца, что там адбываецца, не то что по сюжэтах, мне ў новых фітах не зразумела, что Я просто адбываецца. я Вось. чаму пытаю? Таму что, напрыклад, я калі я ж выдаліў Throne and Liberty, але як я іх выдаліў? Я выдаліў цалкам усіх персонажаў. Вось, і ўсё, і выдалю гульню, бо калі ты не актыўны, тыпу, там больш 2 тыдняў, то цябе кікаюць. А я такі адразу, каб месца не занимаць, хоп-хоп, і ўсё. А цябе прям трымаюць суполкі. Ну, слухай, нет, я, каб ты разумеў, я у карпе, у якую я вступіў дзесьці у 2015, 16 годзе. Вось, і мы неяк так просто разнаёміліся там, что я, тыпу, даволі добра ведаю, ну, тыпу, я на гэтых людзей падпісаны ў інстаграме, напрыклад. І у свой пэўны час, я памятаю, што мы спачатку віселі у гэтым, кожны дзень стваралі TeamSpeak, комнату TeamSpeak, мы туды заходзілі. Потым у нас была канфа у скайпе, просто суполка створаная, дзе ты просто далучалася да званка, і мы там разам гулялі. А зараз яны трымаюцца Раён. на кшталт там маленечкага гэта Раён. Что? Района гэтага сервера на дискордзе. Вось, только у меня я дискордом не карыстаюся просто. А мне прыйшлося усталяваць, бо аднаму А, Path, красава. ой, Path of Exile, бля. Ну все, трэба ісці Path of Exile набываць, бля. Ну, слухай, за паўнавартасную гульню 26 евро на дадзены момант гэта сок, але, блядь, ці ёсць толькі часу? Ну, бандл каштуе 31,99. 27,75. Ну, тут у бандле, калі набываць, ты, тыпу, supporter pack, тебе дают і першую, і другую адразу за А навошта 31,99. тебе першая, якая бесплатная? Не, я просто, тыпу, кажу, што існуе А, такі бандл. Гэты прадукт несовместим з macOS. Дзякуй, смачна есці. Дзякуй. Тут выйшло даследаванне про тое, что 30-40 хвілін у Stardew Valley зніжаюць чалавеку пульс, калі ён стучыць вельмі моцна, то бок, тыпу, нармалізуе, крыху палепшаецца настрой, і ўзровень стрэсу зніжаецца. По Я гуляў у Stardew Valley у 2017 ці 18, я дакладна не памятаю, годзе, і я ў яго прагуляў некалькі месяцаў, і я магу падпісацца под кожным сраным словом. А ты ведаеш, як яны гэта, ну, тыпу, рабілі? Яны ж не толькі на Stardew Valley гэта ўсё, тыпу, глядзелі, яны глядзелі яшчэ на Animal Crossing і, ну, гэта тое, што я памятаю, і яшчэ была гульня Short Hike, калі я не памыляюсь, таксама нейкі такі агароднік. Вось яны ацэньвалі больш там, тыпу, за 20 гульняў па ўзроўню комфорта, разумееш? І збольшага гэта былі просто водгукі карыстальнікаў і, ну, типа, крытыкаў на розных пляцоўках. Вось яны ўзялі. Шкада, я думаў, яны падлучалі людзей там, ведаеш. Ну так я, як я разумею, яны пасля, тыпу, гэтага бралі гульню і давалі ўжо на, ну, тыпу, людзям паспрабаваць і падлучалі да іх гэта ўсё. Тады мне здаецца, што ўзровень картызолу неблага падвышае. Магчыма. Мне падаецца, Dark Souls больш тэстастерон падвышае. Stardew Valley заўжды бывае на скід. А зараз Stardew Valley яшчэ бывае на беларускай мове. Так, і вельмі лёгка усталёўваецца, мне здаецца. На гомзік на калькулятор усталяваў. Любую вашу херню, да, тыпу, ён везде выйшаў. А вось, дарэчы, ведаеш, што зараз у Switch Store ён без зніжкі, але без зніжкі каштуе 13,99. Ну, так шмат для гульні на дадзены момант. Так, як шкада, канешне, што падтрымку беларускай мовы нельзя дадаць на кансолі, але можа, завязуць падтрымку модаў у гульню потым. Калі. І такое адбываецца, калісьці яе завезлі на гэтым, божухна, як он называется, у Тэрарію на кансолі. Ой. Дарэчы, што Тэрарыя таксама на дадзены момант і падтрымка моды існуе ў Baldur's Gate на кансолях. Так, чамусьці выдавецтва «Трасянку» да сіх не зрабіла пераклад. Трэба праехаць у Лондон і кінуць камусьці. У гэты туманны Альбіён. Что у нас с тобой застаецца? Апошняя навіна. Ён яшчэ жывы. Да, тыпу, я не ведаю, трэба яшчэ пра гэта. Короче, ладно, Star Citizen стаў афіцыйна самай дарагой гульнёй у гісторыі, ён каштуе 750 мільёнаў. Каштуе 750. Мільёнаў. Этот кавалак лайна нехта лічыць увогуле гульнёй, а не фінансавай піраміды. Не, там жа ёсць на дадзены момант геймплей, людзі гуляюць яе, нічога не могуць рабіць, але там. Гэты геймплей зараз з намі ў адным. Ну, я табе сур'ёзна кажу, людзі там караблі набываюць, гуляюць па ім, за грошы набываюць караблі. Гэта, мне здаецца, і для іх, ведаеш, Star Citizen — гэта як настолка, толькі яны, ведаеш, у сваім розуме гуляюць, тыпу, дзесьці там у мяне ёсць карабель, дзесьці там у мяне есть кампутарная гульня, у якой, ведаеш, можна знайсці мой горад, знайсці мой пад'езд, падняцца на мой паверх, зайсці ў мою кватэру, і там я за кампом буду сядзець. Ну так, чаму не? Бля, слухай, ой, Мілонаў, хто МММ рабіў? МММ. Хто рабіў МММ? Мавродзі. Забыў. Просто там зараз на таких сверх хуткасцях круціцца. Не тое, чалавек, гэта трэба было тады распрацоўваць, пачынаць тэтрыс з блэкджекам. І не там бы, ведаеш, быў бы гэты, бля, ёсць мод на RimWorld по, добра, карацей, ён бы тады гэты там, дзе по космосе летаеш і стреляешь, як ён называется, у яе ж назва яшчэ была ў гэтай гульні, ты зразумеў, чым я, вид зверху. Не. Выгляд, і у тебе ёсць корабль, ты просто з боку ў бок рухаешься і там і на іншапланетнікаў забіваеш. Ось гэта вось все. Так, старая гульня, ты маеш на увазе? Так. Invaders. Ён такі: «Бля, а у нас яшчэ можна будзе хадзіць по гэтаму караблю», і все такія: «Бля, вось мае грошы ў банке». Да, все четвертакамі. Лічы сам. Божухна, калі сярод нашых слухачоў ёсць нехта, хто заносіў грошы на Star Citizen ці хоча занесці, не трэба, калі ласка. Можа, хтосьці Вы, верыць у калі гэта. хаце занесці грошы на Star Citizen, вы іх лепей ведаеце, падажгіце запальнічкай, вось, і пагрэйцеся, ад іх будзе больш Ці занесіце тыпу, Першаму сэнса. гікаўскаму на Patreon. Так, ці там майму роднаму гуку, ці Вожуку, ці, кароч, шмат каму можна занесці. Першаму Вон гікаўскаму там можна. Першаму можна гікаўскаму. занесці гэтай Новы праект. Сандры на за келихам, да. Новы стары. Давай не будем. Ну что, на гэты выпуск мы уже змарнавалі 500 Дзякуй. еўра. Да. Якія былі вы нам выдалі дзярждэпам з гранта. Да. Якія мы заработали з асабістага хайпа на беларускай мове, блядь. Да. Дзякуй вялікі, спасылачкі ўнізе, там спасылачка на Patreon, можна занесці грошакаў, вступіць у элітарную Паглядзець суполачку, Немону. атрымліваць адтуль, да, вельмі шмат лулзаў, паглядзець Немону, вось, паслухаць падкаст праграмісткі Кут, кароч, да, вы ведаеце, што зрабіць. Усім да відзення, паважаныя.